Свято фальклорнага мастацтва з крыніц прадвечных на цэнтральнай плошчы Ляхавічаў праводзіцца ўпершыню. Традыцыйнае месца яго правядзення – палацавы паркавы ансамбль Рэйтанаў у Грушаўцы. Але зараз там ідзе рэканструкцыя. Затое сёлета цэнтр горада сапраўды прасякнуты атмасферай народных традыцый. З усіх куткоў Ляхавічыны, суседніх раёнаў сюды з'ехаліся рамеснікі. Чаго тут толькі няма. Па-майстэрску вышытыя рушнікі, лялькі-мотанкі, кошынкі, гліняны посуд і драўляныя вырабы разьбяроў. А з галоўнай сцены гучаць беларускія народныя песни. Данный фестиваль объединяет любителей традиционной белорусской песни, тех, кто способствует и примножает развитию белорусского ремесленничества и промыслов. Здесь много тех, кто любит белорусский язык, тот, кто любит белорусскую песню. Здесь также проходит конкурс традиционной белорусской кухни. Можно не просто посмотреть, но и попробовать те блюда, которые готовили наши бабушки, прабабушки. Сёлета ў свяце фальклорнага мастацтва ўзялі ўдзел каля 2 дзясяткаў творчых калектываў, гуртоў, ансамбляў, клубаў і аматарскіх аб'яднанняў. А гэта каля 150 чалавек. Не толькі з Ляхавічыны, але таксама з Баранавіцкага, Ляхавіцкага, Ханцавіцкага, Драгішынскага і Пружанскага раёнаў. Ой, скорей бы вечора дождать, и пойдут люди дзяўчыну сватаць. Фальклорны этнаграфічны гурт вяскоўцы з вёскі Падлесе Ляхавіцкага раёна на свята прыехаў з песнямі, якія здаўна спяваюць у іх родных мясцінах. В нашем репертуаре в основном белорусские народные песни, обработки белорусских композиторов. Мы также записываем песни, которые исполняли наши бабушки, которые были солистками хора. К сожалению, их, конечно, сейчас уже нету с нами, но мы стараемся сохранить это наше наследие. Вот. Также прививаем и молодежь. У нас есть и детский тоже фольклорный коллектив «Подлешаночка». У аматарскага аб'яднання «Смаляночка», Новасёлскага сельсавета, Дома культуры, што ў Прыжанскім раёне, таксама свая адметная рыса. За некалькі дзясяткаў гадоў гэта ўжо 3-й састаў калектыву. Але і тады і зараз спевакі акампануюць сабе не толькі на звычайных, але і на побытавых музычных інструментах. Играли вот просто мы на, как говорится, ну кто на чем, вилы, тяпка, потом просто ящик, сковорода с крышкой, и вот такие. И мы пошли по этому же пути. В следующем году у нас будет уже 40 лет этому коллективу. И он как бы назывался сначала там «Смоляницкие бабы», а мы уже сделали вот «Смоляночка». Шмат фальклорных песен, вясёлых і сумных прагучала падчас свята ў Ляхавічах. Не абышлося таксама без вясёлкавых гумарэсак і частушак, а некаторыя калектывы прадэманстравалі беларускія абрады. Сярод іх і купалі, і багачы, і піліпаўскія вячоркі. Лепшыя з лепшых атрымалі ўзнагароды ў сваіх намінацыях. Ну а потым гараджан і гасцей свята чакалі танцевальныя майстар-класы. Алена Ракуць, Юлія Селюк, Мікалай Руцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».